мы не створаныя быць як у арміі, там, я не ведаю, флоце аднаго вот роста і аднаго колеру уніформа. Ні ў якім разе. Гэты свет Богам створаны разнастайным, а ці не пайсці нам ірландскім шляхам. Чаму б нам не стаць так, як ірландцы, якія памятаюць, што яны ірландцы, вельмі моцныя і так далей, але размаўляюць па-ангельску. Мой адказ на гэта будзе, што не, потому что ирландцы пакутуюць ад гэтага выбору. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами ў студыі Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю, і я спадзяюся вельмі, што прамовім, мы сёння будзем з маім госцем, з чалавекам, якога я даўно лавіў і заклікаў наведаць нашу праграму, але нарэшце ён адмыслова, фактычна, можна сказаць так, прыляцеў з Великабрытаніі, каб зрабіць гэтую запіс, гэтую размову у студыі вочы ў вочы, а не дзесьці там праз Zoom. Так вось, актывіста беларускай дыаспары Великабрытаніі, заснавальнік і галоўны рэдактар выдавецтва Скарына Прэс, публіцыст, перакладчык, яшчэ можна працягваць і працягваць, але коротка, Ігор Іванов. Прывітанне, спадар Ігор. Вітаю, спадар Зміцера. Рады і ўдзячны, што нарэшце да нас даехалі, таму буду вас дапытаваць. Дзякую, што дачакаліся. Спадар Ігор, давайте пачнем трошачку здалёк. Давайте пачнем з таго, што ўвогуле вот вы колькі гадоў жывіце ўжо ў Великабрытаніі? Ну, ўжо больш за 20, можа, нават 25. А што вас змусіла з'ехаць? Я туды паехаў вучыць багаслоўе. Я з грэка-каталіцкай царквы, і ў Беларусі усе нашыя семінарысты заўсёды вучыліся дзесьці за мяжою. Маленькая царква, не было інфраструктуры, і я меўся стаць святаром. І айцец Александр Нацан у тыя часы, у 90-е гады мінулага стагоддзя ўжо, атрымліваецца, божачкі, як час ляціць, ён меў праграму адукацыйную і для суродзічаў Беларусі, і вось 8 чалавек нас атрымалі там багаслоўскую адукацыю ў Великабрытаніі. Я быў адным з іх. Скажите мне, ласка, а гэта Великабрытанія, гэта вот гэтае развратнае заходняе грамадства вас са шляху сапраўднага неяк так спіхнула? Чаму ўсё ж таки не святар? Ну, гэта цікавае пытанне. Калі я пачаў вывучаць багаслоўе, а вучыўся я ў свецкім інстытуце, які быў створаны місіянерскімі зграмаджэннямі каталіцкімі, каб рыхтаваць місіянераў, святароў місіянераў для сваіх зграмаджэнняў для розных краінаў свету. І вось у нашым інстытуце вучыліся і тыя, хто фармальна былі семінарыстамі, і светскія людзі, якія вывучалі багаслоўе для сябе, можа быць, таму што хацелі служыць у царкве ў нейкай форме, там, напрыклад, у дабрачынных праектах і так далей. Дык вось нам ад самага пачатку там сказалі, ваш час адукацыі з намі гэта час распазнання свайго паклікання. Тое, што вы прыйшлі вывучаць багаслоўе цяпер, што вы цяпер хочаце стаць святаром, гэта зусім не значыць, што вы падпісалі кантракт, ад якога не можна адмовіцца. Ніякіх кантрактаў не было. Ваш час цяпер слухаць самога сябе і Бога, і вось за гэтыя гады распазнаць сваё прызначэнне ў гэтым свеце. То бок вы распазналі за гэты час і зразумелі, што быць святаром гэта не ваша. Я б задавальненнем быў бы святаром, але ёсць проста розныя. У гэтым свеце немагчыма ўсё зрабіць, і шляхі і самарэалізацыі, і служэння Богу, у тым ліку яны могуць быць самыя розныя, і я проста абраў тое, з чым я больш камфортна сябе адчуваю. І што гэта? Быць светскім чалавекам, рэалізоўваць сябе
я застаўся хрысціянінам, практыкуючым хрысціянінам, і гэта не адзіная моя ідэнтычнасць. У нас ідэнтычнасці складаныя ў кожнага з нас. Калі мы кажам пра беларускую ідэю, кожны з нас якімсьці чынам сябе выяўляе ў адносінах да Беларусі, да нацыянальнай ідэі. У гэтым сэнсе я сябе вельмі проста назваў бы, што я нацыяналіст, але я таксама хрысціянін, я шмат чаго яшчэ ў гэтым свеце. А адкуль нацыяналізм у вас узяўся? Вось вы, калі мы кажам ужо пра шляхі, як вы патрапілі на гэты шлях, не тое, што нават нацыяналізма, але ўвогуле беларускасці, бо, як слушна заўважыў некалі даўно Зміцер Дашкевіч, што у нас так склалася, на жаль, можа быць, ці на шчасце, не ведаю, як там Бог, відаць, так паклаў, што у Беларусі беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. Так вось як так сталася, што вы сталіся беларусам? Ну, аднаго нейкага моманту не было, але ў мяне з самага ранняга дзяцінства ёсць успаміны з гэтым звязаныя. Напрыклад, тое, што мама мне выпісвала заўсёды, калі я быў дзіцёнкам, зусім дзіцёнкам, яна мне выпісвала і мурзілку, і вясёлыя карцінкі. Адзін быў беларускамоўны часопіс, адзін расейскамоўны. Ці бабка моя выпісвала труд з Масквы, як тая раёнка называлася, шляхам Ільіча ці шляхам Леніна, штосьці падобнае, беларускамоўная цалкам газета. І я, як дзіцё, вот я зусім не памятаю, як я памятаю, як я вучыўся чытаць на кніжках з бібліятэкі, але ў мяне абсалютна не было рэалізацыі, што я чытаю на нейкай адной мове. Я ад самага пачатку быў двухмоўным дзіцёнкам. Памятаю, у другой клясе, калі прыйшла настаўніца і кажа, у нас зараз будзе урок беларускай мовы, і ў мяне проста быў крышачку такі шок. Беларуская мова? Такое, дык гэта вось беларуская мова. У тым сэнсе, што для мяне беларуская мова была вельмі натуральным, была ўплеценая ў штодзённае нейкае такое жыццё, пры тым, што сям'я была, ў прынцыпе, расійскамоўная то. Але мама вучылася ў беларускамоўнай школе. Вось. Ужо такі моцны зрух з'явіўся, калі мне было гадоў, можа, 17, ці колькі там, ну, ўжо быў у апошніх клясах школы, і я пачаў сутыкацца з пікетамі Беларускага народнага фронта, дзе было напісана адраджэнне з мяккім знакам, і ў мяне быў гэты крышачку, ну, канфузія, шок, адкуль там мяккі знак. Што ж яны з памылкамі пішуць? Але ў мяне гэта выклікала зацікаўленне, не было нейкага супраціву такога. Але, канешне, я быў дзіцём, у мяне там нейкія іншыя свае таксама інтарэсы былі. Вось, таму я не адразу гэта ўсё ўключыўся. Але вельмі хутка я таксама патрапіў на плошчу, тады яшчэ была плошча Леніна, цяпер плошча Незалежнасці, тады яна была цалкам закатаная пад асфальт і выглядала як стаянка аўтамабільная, можа я... Яна і была стаянкай на той момент. Ну, вось, калі ласка. Але па вечарах, пасля таго, як заканчваліся пасяджэнні Верховнай Рады, Верховнага Савета БССР, тады яшчэ дэпутаты выходзілі да нас, да пікетоўцаў паразмаўляць, і гэта вось была моя адукацыя. Плюс паралельна, паколькі мы цяпер вот перад самым днём волі размаўляем, таксама памятаю гэты вот момант, калі я першы раз пачуў гэту фразу «Дзень волі», прачытаў дакладней яе. Я купляў усё, што было з такой незалежнай, непацэнзурнай прэсы, што выдавалася. Газета «Свабода» толькі з'явілася тады. «Свабода»? Яна так і называлася «Свабода». Навінамі яна потым стала, правда? І вось, здаецца, з той самай рэдакцыі і выйшаў гэты спецвыпуск «Дзень волі», і я памятаю, яго чытаў. Для мяне канцэпцыя была незразумела. Я любіў гісторыю, у школе гэта быў мой любімы прадмет, але пра дзень 25 сакавіка, пра Дзень волі я нічога не ведаў пры ўсім гэтым. І вось гэта вось газета на 8 староначках была для мяне такой адукацыі. Я памятаю, што сядзеў на лаўцы пры стадыёне «Дынама», ля стадыёна «Дынама», і літаральна зачытваўся гэтым эсэем Уладзіміра Арлова. «Незалежнасць» гэта чытаў артыкулы пра 1918 год, пра тое, як эміграцыя, мы тады дыяспора гэта не называлі, эміграцыя гэта ўсё святкуе.
Такім чынам моя вот нацыянальная адукацыя адбывалася з аднаго боку у сям'і крышачку, нічога мэтанакіраванага не было. Крышачку на вуліцы, крышачку самаадукацыя таго, што я сам себе знаходзіў. Але спадар Ігар, вы у гэты час, калі не так шмат людзей было, асабліва моладзі, было зацікаўлена, скажем, беларускай, менавіта беларускай гісторыяй, там вот этими працэсамі беларусізацыі, беларускай ідэнтычнасці, мова, мы ж усе там, я ж памятаю добра тыя гады, як это беларуская мова, калхазан, Так. і вы не адчувалі сябе белай варонай? Адчуваў. Я вучыўся на беларускамоўным аддзяленні гістфака Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Нас было 50 студэнтаў, плюс паралельна было 50 студэнтаў на расійскамоўным аддзяленні. Ці поток яно называлася, да? Расійскамоўны поток, беларускамоўны поток. Дык вось у нас на беларускамоўным потоку было 2 чалавекі, хто размаўлялі па-беларуску. З усіх 50. І, канешне, на гэта звярталі ўвагу. Гэта не абавязкова, што рэакцыя заўсёды была негатыўная, але я думаю, што цяпер якраз стаўленне да беларускай мовы куды больш пазітыўнае ўвогуле ў грамадстве. У тым ліку ў Беларусі, я ўжо не кажу пра эміграцыю, чым гэта было ў тыя гады. Але я ніколі не шкадую і у прынцыпе з вялікай агрэсіяй я не сутыкаўся, можа быць, мне пашчасціць. Так а што вас падтрымлівала вот заставацца гэтай умоўнай белай варонай? Чаму? Вот мы ж асабліва ў моладзі любім быць як усе, як калектыў, як вот моя кампанія, а тут уся кампанія расійскамоўная і я адзін такі. Я думаю, што тут калі быў бы тут псіхолог перада мной, мы паразмаўлялі пра маю асабістасць нейкі, пра асаблівасці майго характара і ДНК, на якім гэта ўсё ўзроўні. Я толькі магу адразу падумаць пра маму, якая заўсёды бунтавала ў сваім жыцці, яна не пагаджалася на... Яе зламалі, канешне, у Савецкім Саюзе, яна мусіла падпарадкоўвацца, але яшчэ дзіцёнкам, вот памятаю, колькі мне было, гадоў 5, і мне мама ўвечары казала, што ты толькі нікому не кажы, што мы будзем рабіць. І яна ўключала радыё, і там было радыё Амерыка. Вось. Але пры ўсім тым яна не была нейкай актывісткай і дысідэнткай у гэтым сэнсе, але яна вот у яе штосьці было бунтарскае ўсё жыццё, што яна і перадала мне, і гэтае бунтарства ў тым кантэксце 90-х гадоў, 1990-х гадоў, яно ператварылася ў мой нацыяналізм, за які мне не сорамна, які вельмі творчы, у выніку, які стаў вельмі творчым нацыяналізмам, вельмі пазітыўным, хутчэй, які адкрываў мяне на людзей і на досведы на іншыя і прымушаў быць тое, што па-ангельску curious, цікаўным да праяваў да людзей, а не закрытым на нейкія у сваіх шаблонах. Вось, спадар Ігар, вы прыгадалі тое, што в прынцыпе больш-менш такое пазітыўнае стаўленне было да беларускай мовы, але мы з вами гаворым пра 90-е гады, пачатак 90-х гадоў, там ці нават канец 80-х. Напрыканцы 80-х гадоў яшчэ камуністычным Верхоўным Саветам Беларускай Рэспублікі быў прыняты закон аб мовах, і беларуская мова была как бы афіцыйна прызнаная адзінай дзяржаўнай мовай. Потым, праўда, тут же ж быў БНФ, дэпутаты БНФ, на іх было ўскладзена как бы місія ці там абавязак, вот нешта там вот пашыраць, распрацоўваць, вот это працаваць з мовай і з тым, каб у грамадства гэта ўсё уводзіць. І што мы атрымалі нават на сёння, я ўжо не кажу пра пачатак 90-х гадоў, для беларусаў, для звычайных, якія пераважная большасць з іх увогуле там ці самі прыехалі з вёскі, ці маюць бацькоў з вёскі. Самае далёкае гэта дзед з бабай, але з вёскі. Вот все яны ў прынцыпе каранямі ў вёсцы, і гэтыя людзі з такім страхам
глядзелі на тое, што да нас усіх зараз прымусяць гаварыць по-беларуску, а это же страх какой, а это ж все Позняк БНФ, который говорит, не говоришь по-беларуску, чемодан, вокзал, Россия. Позняк такого не говорил. Не. І БНФ тут ні пры чым. Гэта ў прынцыпе камуністычны яшчэ Верховны Савет прыняў гэты закон. Але да гэтага часу дзесьці там у падсвядомасці у беларусаў, калі запытаешся, яны табе скажуць: а вот Позняк гаварыў. Гэта нейкі жах і страх у беларусаў перад беларускай мовай. Я думаю, што гэты страх да беларускай мовы ён увогуле расце з савецкага выхавання, таму што нас у Савецкім Саюзе прымушалі да чагосьці аднаго. Разнастайнасць не віталася ніякім чынам. І гэта вот сфармавалася ў нейкія такія комплексы, якія сядзяць у галовах людзей дагэтуль, і людзі перадаюць сваім там і дзецям. Я нават сутыкаўся зусім вось недавно, я размаўляў з суродзічам, з беларусам расейскамоўным, і для яго у працэсе размовы я зразумеў, што для яго была незразумелая канцэпцыя таго, што калі у Беларусі, у новай Беларусі беларуская мова будзе адзінай дзяржаўнай, гэта зусім не значыць, што яго будуць прымушаць размаўляць па-беларуску. І другая рэч, якая яму была незразумелая, што тое, што цяпер у Беларусі дзве афіцыйныя мовы, зусім не значыць, што яны раўнапраўныя. Нейкім чынам білінгвізм не ўкладаецца у галовы нашых беларусаў, пры тым, што калі б, канешне, ён функцыянаваў паўнавартасна, калі б у нас было двухмоўе паўнавартаснае цяпер у Беларусі, для беларускай мовы гэта яшчэ адна прыступачка наперад, пры тым, што расейскамоўныя нічога не трацяць з гэтага. Але чаму гэта не адбываецца? Таму што ў нас вот шаблоны савецкага існавання, што рэчы можна рабіць толькі адным спосабам і ніякім іншым. Ну так, сапраўды, вот не адзін раз вот у нас две дзяржаўныя мовы, але нагадкі пра тое, што у нас жа ж дзве дзяржаўныя мовы я чуў толькі выключна ад тых людзей, якія не валодаюць беларускай мовай. То бок, калі ты валодаеш беларускай мовай, на так склалася, ты валодаеш і рускай мовай, для цябе не праблема. Ты на гэтай мове, а для тых, што вы ка мне па-беларуску? У нас два дзяржаўных государственных языка. Ну, бачыце, для беларускамоўных ужыць гэты аргумент, што ў нас жа дзве дзяржаўныя мовы, гэта не мае сэнсу, таму што там прынцып такі уключаны не раўнапраўе дзвюх моваў, а тое, што можна выбраць, на якой мове і адмовіцца ад другой. Я жыву в Великабрытаніі, і я сутыкаюся з валійцамі, уэльсцамі ўвесь час. У маім брытанскім пашпарце па-валійску напісана грамадзянін Великабрытаніі, або калі я спрабаваў здаваць на правы, мне ў лісце было напісана, што калі б я хацеў здаваць іспыт на валійскай мове, прычым я не жыву ў Валі, я жыву ў Ангельшчыне, у Лондоне. Але, ўжо пра Валію я не кажу, там усе дарожныя знакі на дзвюх мовах, там усе лісты пішуцца на дзвюх мовах паралельна, усе вывескі і так далей. Уся камунікацыя паралельна адбываецца на дзвюх мовах. Вось сапраўднае двухмоўе. Не тое, як у Беларусі. У Беларусі не сапраўднае двухмоўе. Я не адзін раз чуў, нават што дзіўна, вот некалькі разоў чуў ад беларускамоўных людзей, вот у звязку з тым вот развагамі пра будучую Беларусь, пра там нейкую нацыянальнае там пытанне і ўсё астатняе, што вы чапляецеся да гэтай беларускай мовы? Чаму вот вы яе робіце вот нейкім такім вот, як уздымаеце на сцяг, і вот мова. Ж трэба з іншым ісці для людзей. Не гэта самае галоўнае. Не, мова таксама важная, але не гэта не тое, на што трэба рабіць націск, і вот моўнае пытанне рабіць адным там з галоўных, калі не першым, то другім. Як для вас ўсё ж таки моўнае пытанне? Наколькі яно важнае, не важнае? Наколькі, можа быць, сапраўды, як яшчэ у 20-м годзе мне казаў Віктор Бабарыка, давайте дасягнем дабрабыту,
давайте вырашым усе вот это эканамічна дабрабытныя, выбачайце за такое слово, пытанні, а потым будем ужо гаварыць про вот это вот ўсё там мову, культуру там і ўсё астатняе. Бо першаснае падмурак. Можа быть, сапраўды, ну так. Я у нейкім сэнсе з ім згодны. Толькі, можа быть, я па-іншаму б сказаў. Я б сказаў бы, што мова гэта нейкі канчатковы прадукт. Калі мы пачынаем свой шлях вось нейкіх дэмакратычных каштоўнасцяў, павагі да іншых, але і павагі да сябе, да свайго мінулага і асэнсаванага стварэння сваёй будучыні, мы так ці інакш выйдзем на беларускую мову. Я б не рабіў бы беларускую мову прынцыпам удзелу у беларускай супольнасці як умову. Гэта не павінна быць іспытам на тое, каб далучыцца да чагосьці. Таму што я бачу, што людзі натуральным спосабам, шляхам пераходзяць на беларускую мову праз тое, што яны проста ўдзельнічаюць у беларускім жыцці. Святлана Ціханаўская самы выразны прыклад гэтага. І тое самае з людзьмі без публічнай нейкай адказнасці там служэння. Ну так, сапраўды, вот прыклад Ціханаўскай таксама добры, таму што мы з ёй напрыканцы года, ужо, напэўна, гады 4 робім вялікае інтэрв'ю, і ў 24-м, здаецца, годзе я прыехаў, і яна нечакана пачала по-беларуску адказваць мне на пытанні. Прычым не то, што там дзе-што там загатоўленыя там загатоўкі, а вот просто сама, без всякіх паперак. І мне вельмі спадабалася нават не той факт, што яна перайшла на беларускую мову, Так. а той факт, што яна абсалютна спакойна, не ведаючы нейкага слова, пыталася падчас вот просто вот прамога эфіра, што а як это слово будзе правільна? То бок вот так вот. І ў гэтай сітуацыі у мяне да вас пытанне, а як вы ставіцеся да моўнага губазіка, які мне рассказывалі такую гісторыю, калі вот людзі спрабуюць перайсці на беларускую мову, безумоўна, у іх памылкі, у іх трасянка, у іх яшчэ што-нибудь, калі прыходзяць белыя палітоны моўныя і такія: гаварыце лучше на сваёй беларускай мове, не пазорце і не ганьбіце нашу чысцюткую беларускую мову сваім вот гэтымі памылкамі і трасянкамі. Як вы ставіце да такой? Ну, я сам такім быў. У мяне ёсць вельмі асабісты досвед гэтага. Я калісьці маму папрасіў. Я вельмі рана перайшоў з мамай гаварыць па-беларуску, і яна гадамі гаварыла па-расейску да мяне, я па-беларуску, пры тым, што яна у беларускамоўнай школе вучылася ў дзяцінстве. І у нейкі момант мы дамовіліся, што яна пяройдзе на беларускую мову таксама, і потым яна гэта кінула. Яна з папрокам мне сказала: мне вельмі цяжка з табой, Ігор, таму што ты пастаянна мяне выпраўляеш. І я мусіў спыніцца і выбачыцца, і мы пад другім коле пайшлі, і апошнія гады мы з ёй размаўлялі па-беларуску. Ну, вот гэта вось адказ. Ну так, да, гэта сапраўды вельмі, ну как бы, мне падаецца, у дадзенай сітуацыі вось у нашай беларускасці, якая раптам пачынае ў чалавека праз вот гэтую нейкі там цэмент расійскасці прабівацца, ты тоненькі раз, іх наадварот трэба неяк лілеіць. Безумоўна. А не катком вот этому вот там типа: ты не так гаворыш, ты не так робіш, ты не так убачыш это ўсё. Ну, трэба таксама разумець, што вось папрокі такія, яны вырастаюць вельмі часта з нейкіх глыбокіх такіх ранаў асабістых, што людзі там маюць. Гэта просто нешта гаворыць пра іхнае. Тут таксама як бы вось моя парада была б для людзей, якія чуюць такія папрокі, таксама падумаць, а што гэта гаворыць пра чалавека, які мяне папракае. Магчыма, гэта вот адказ быў бы. Ну, сапраўды так. Я звярнуся, ўсё ж таки вы у нас чалавек з адукацыяй тэалагічнай. Окей. Я да вас звярнуся ўсё ж таки вот, слухайте, а можа быть вот ўсё ж таки Бог сцвярджае, што мы усе роўныя, што мы ўсе аднолькавыя, а мы тут зараз лезем са сваёй, а я не аднолькавы, я вот са сваёй беларускай мовай, а вот у мяне ідэнтычнасць іншая. Можа, это мы супраць Бога ідзем, які вогуле, как бы, можа быть, это вот божскі шлях нас такі, чтоб мы вот беларусы не маглі сваю мову там знайсці ніяк, там ці яшчэ што, ідэнтычнасці сваёй там. Так. На гэта у айца Александра Нацына быў
адказ, які ён вельмі часта паўтараў у сваіх казаннях. Ён казаў, што мы все людзі, мы роўныя у годнасці, якую мы атрымалі ад Бога. Гэта годнасць быць чалавекам, дзіцём Божым, гэта годнасць, якую ніхто ад нас не можа адняць. І гэтая годнасць праяўляецца у самых розных рэчах, у тым ліку у ідэнтычнасцях, у тым ліку ў нацыянальных ідэнтычнасцях. Мы людзі ствараем рэчы, з якімі мы жывем. У тым ліку мы ствараем дзяржавы, у тым ліку мы ствараем мовы, у тым ліку мы ствараем самаразуменне сябе ў адносінах да дзяржавы, да мовы, да народа, з якім мы жывем. Таму мець беларускую ідэнтычнасць гэта абсалютна натуральная праява таго, што мы створаныя, каб жыць у гэтым свеце, вот які ён ёсць. Мы не створаныя, каб быць аднолькавымі, не адрознівацца ні ад кога, быць як у арміі, там, я не ведаю, флоце аднаго вот роста і аднаго колеру уніформа. Ні ў якім разе. Гэты свет Богам створаны разнастайным, і беларуская мова і ўсякая іншая беларускасць гэта праява гэтай разнастайнасці. Пра разнастайнасць я з вами згодны, але патлумачце мне тады, калі ласка, вы ж на кароткай наге з Богам ўсё ж такі. Былі, прынамсі, некалі былі. Так патлумачце мне, што гэта за Божая воля такая, што у беларусаў, у прынцыпе, аднялі і мову, і ідэнтычнасць, і што яны там і мова, яна моя, но я на ёй не кажу, і я, конечно, беларус, но я русский со знаком качества. Вот што гэта? Што это за Божий промысел такі? Я пачну з нейкага багаслоўскага адказу, што ад Бога нам дадзеная абсалютная свабода. Мы можам зрабіць з сабой усё, што хочам, аж да самазабойства, калі хочам. І у гэтым сэнсе тое, што штосьці адбываецца кепскае ў гэтым свеце, на жаль, гэта так, свет гэты працуе, і мы ў гэтым удзельнічаем, і мы пэўную нясем адказнасць за вось гэты удзел, там нейкі пазітыўны, негатыўны. Калі казаць пра лёс беларускай мовы і Беларусі, я сказаў бы, што ён вельмі пазітыўны якраз цяпер. Калі паглядзець на 20-е стагоддзе, гэта якраз стагоддзе беларускага ўздыму. Мы пастаянна бачым, як колькасць і глыбіня праяваў беларускасці павялічваецца і мацнее. І абвяшчэнне незалежнасці, універсітэты, адукацыя, мова становіцца акадэмічнай дысцыплінай, з'яўляецца беларусазнаўства як навуковая дысцыпліна на захадзе. Беларусь становіцца незалежнай, і жыццё ўжо ў 21 стагоддзі, беларускае жыццё настолькі багатае і разнастайнае, што я б не сказаў бы, што ў нас штосьці аднялі. Мы наадварот цяпер на нейкім уздыме цяпер. Спадар Ігор, а вам не падаецца, мы на ўздыме, але мы з вами прыгадвалі і 90-е гады, і гэты страх перад мовай і ўсё астатняе, і можа быць, не шлях гэта вось беларускага этнаса, гэтыя там моўныя пытанні, канкрэтна нейкае такая вызначэнне ідэнтычнасці. Я нават чытаў такія вызначэнні, ведаеце, што ў нас такая мерцаючая ідэнтычнасць, ці плаваючая там свядомасць нацыянальная, і яшчэ што-нибудь. Можа, гэта не наш шлях. Мы зараз сілком тыкаем беларусаў у гэтыя нацыянальныя пытанні, а ім это не трэба. Спадар Зміцер, вы выбралі вельмі цяжкую сабе задачу разгаварыць людзей на тэму, якая у прынцыпе не самая цікавая. Гэта нацыянальная ідэнтычнасць, вельмі шмат каго людзей па-за беларускім колам, гэта яны проста адключаюцца, калі чуюць гэтае пытанне. І тое, што вы доўбіце, зноў і зноў запытваецеся гэта пытанне, гэта гераічны высілак.
і я пра гэта толькі думаў і пра гэта трэба размаўляць, Таму што скажам, ёсць невызначанае сапраўды для нас, ну прынамсі для расейскамоўных беларусаў, ёсць невызначанае пытанне, а ці не пайсці нам ірландскім шляхам. Чаму б нам не стаць так, як ірландцы, якія памятаюць, што яны ірландцы, вельмі моцныя і так далей, але размаўляюць па-ангельску. Ну мой прыклад, мой адказ на гэта будзе, што не, таму што ірландцы пакутуюць ад гэтага выбару, і у іх у саміх ёсць рух, і вельмі моцны рух да адваявання правоў ірландскай мове. І самае дзіўнае, што дасягненні перадусім вось на гэтым шляху, на гэтым фронце ў іх адбываюцца ў Великабрытаніі, у паўночнай Ірландыі. Там ірландская мова адраджаецца мацней. Таму што она там нефармальная, там няма дзяржаўных інстытутаў, якія зрабілі б з мовы штосьці мёртвае. І вось у нас якраз беларуская наша сітуацыя цяпер на гэтым гістарычным этапе, вось у гэтыя гады цяпер, што у нас няма дзяржавы беларускай, але ў нас просто невераемны нацыянальны ўздым у эміграцыі і вельмі моцнае беларускае жыццё ціхае ідзе там у Беларусі. Гэта просто сведчыць пра тое, што беларуская мова, ідэнтычнасць, ну на гэтым рана ставіць крыж. Таму што яно вот бурліць, і з гэтага штосьці вырасце даволі хутка, напэўна. Вось. Вельмі, конечно, цікавы прыклад Ірландыі, да яго шмат разоў, безумоўна, звярталіся, асабліва тыя, хто, ну, как бы не хоча вось гэта пакутлівага шляху вызначэння нейкай сваёй ідэнтычнасці, вывучэння мовы і ўсяго астатняга, там, как бы, вот, да, Ірландыя. Але ваш прыклад пра паўночную Ірландыю, дзе, як вы сказалі, няма дзяржаўных інстытуцый, якія маглі нефармальны рух за развіццё ірландскай мовы как бы інстытуцыяналізаваць, вельмі дзіўна, таму што я не адзін раз чуў ад сваіх суразмоўцаў па тым, што праблема ў тым, што пытаннямі сапраўды, пытаннямі не фармальна, а насамрэч дзяржава не займаецца. Без падтрымкі дзяржавы, без дзяржаўных праграмаў не будзе адраджэння мовы, таму што без дзяржаўнай праграмы ты не зробіш беларускамоўны універсітэт, якога няма ніводнага у Беларусі, не атрымаеш некай такой іншай падтрымкі. То бок як? Все ж таки, вы вот нефармальна это добра. Ці ўсё ж таки фармальна, умоўна кажучы, альбо на дзяржаўным узроўні нам, беларусам прынамсі, ірландцаў ладна, хай яны там самі разбіраюцца, а для нас? Гэта, безумоўна, не ідэальны шлях. І калі было б два выбары, захоўваць сітуацыю так, як цяпер, без дзяржавы, але моцная міграцыя і беларуская дзяржава, і як бы ўсё астатняе адыходзіць на другі план, канешне, мы мусім выбраць беларускую дзяржаву. У гэтым столькі плюсаў было б. Але нам трэба вучыцца ад іншых эміграцый, у тым ліку дыяспараў. Скажам, тыя ж украінцы, яны стварылі украінскі нацыянальны універсітэт у эміграцыі без удзелу украінскай дзяржавы, якая тады была ў Савецкім Саюзе. Мы сёння маем звыш 20 беларускіх выдавецтваў, прычым як мінімум, я не ведаю, 4-5, гэта вельмі сур'ёзныя бізнесы. Ну, ведаеце, у лепшыя часы у 20-м годзе, напэўна, столькі ў Беларусі было тых беларускамоўных выдавецтваў. Таму можна ствараць шмат чаго, але калі з'явіцца, канешне, шанец нам вярнуць дзяржаву самім сабе, то, канешне, гэта трэба схапіцца за гэты шанец. Цяпер усе гавораць пра курдаў за сітуацыю ў Іране. Мне вельмі балюча за іх, але яны для мяне таксама героі. Яны жывуць, гэты народ жыве ў 4 розных краінах. І іх, як іх толькі не пляжылі, з якіх толькі бакоў, і яны раскіданыя па ўсім свеце, і яны выходзяць на гэтыя маніфестацыі, яны збіраюць грошы, яны нават пра зброю думаюць, пра хто б даў бы ім зброю. Не абавязкова, каб стварыць дзяржаву, напэўна, можа быць, яны не спадзяюцца на гэта, але каб адваяваць нейкія свае правы ў тых дзяржавах, якіх
у якіх яны жывуць. Я напэўна кажу пра тое, што жыццё гэта працэс, і тое, што мы маем сёння, гэта не значыць, што гэта сітуацыя будзе праз 5 гадоў будзе гэткая. Просто трэба карыстацца тымі шансамі, якія мы маем сёння. І добрай школай для нас, добрым урокам можа быць брытанская эміграцыя беларуская, дзе беларускае жыццё не спынялася ад 1946 года. Адзінае месца такое ў Еўропе. Яны стваралі і асветніцкія арганізацыі, рэлігійныя і палітычныя. І вот яны сядзелі, скажем, у 50-е, 60-е гады, тыя адукаваныя людзі, пісалі там артыкулы, выдавалі газеты, выдавалі кніжкі, стваралі бібліятэкі. Но якая ў іх была надзея на тое, што СССР раптам стане незалежнай дзяржавай? Там нават паглядзець, як яны пісалі Беларусь па-ангельску, там было Белараша была напісана, да? А перад тым яны ўвогуле пісалі White Russia. Просто бачна, што яны не заўсёды вызначалі для сябе характар будучай Беларусі. Але пры ўсім гэтым яны рабілі гэтую беларускую справу, закідвалі вудачку гэтую цемру, просто таму, што ім гэта трэба было. А потым такія людзі, як я, у 80-е гады, у 90-е гады, адно з выданняў, на якім я выхоўваўся, якое я зачытваў, я не ведаю, калі я да дзірак яго зачытваў, але я памятаю, я ў аўтобусе еду, трымаюся адной рукой за поручань, а другім я трымаю часопіс «Спадчына». Я гэта заўсёды чытаў ад дошкі да дошкі. І толькі потым мне прыйшло да галавы, што там добрая траціна ўсіх артыкулаў гэта былі перадрукі з эмігранцкіх выданняў. З тых выданняў, што пісалі, з тыя артыкулы, што пісалі нашыя папярэднікі ў 50-е, 60-е гады без надзеі, што Беларусь стане незалежнай, яны працягвалі пісаць, даследавалі сябе, сваё мінулае. А потым такія людзі, як я, маё пакаленне на гэтым выхоўвалася. Таму тое, што мы сёння робім тут, можа камусьці здавацца, што няма надзеі, што мы скінем Лукашэнку. Канешне, нам бы не хацелася, каб бамбілі Беларусь дзеля гэтага. Калі нават няма надзеі на тое, што мы скінем Лукашэнку, усё роўна такі, што я навучыўся ад папярэднікаў, што ўсё роўна трэба гэтую вудачку закідваць, рабіць тое, у што я веру, таму што я не ведаю, хто скарыстаецца плёнам маёй працы праз 20 гадоў і што яны створаць з гэтага. Сапраўды, пра тое, што ніколі нават можаш не марыць пра нешта, а яно можа здарыцца. Я з гэтай нагоды троху іншае прыгадываю. Мы размаўлялі пра рухі адраджэнскія у Беларусі у 70-е гады, можа пачатак 80-х, а можа быць нават і раней. І я дакладна не памятаю, ці то Вінцук Вячорка, ці то Сергей Шупа, але мне сказалі, ты ведаеш, у чым адрозненне беларускіх дысідэнтаў? У тым, што яны ніколі не марылі, а тым больш не казалі пра незалежную Беларусь. То бок яны былі дысідэнты ў тым сэнсе, што яны былі за адраджэнне беларускай культуры, за беларускую мову, за гэта уздым нацыянальны, але ўсё ж таки у межах Савецкага Саюза. Каб у Беларусі, але ў межах Савецкага ніколі не казалі пра незалежную Беларусь. Гэта дзіўна, але такая адметнасць, прынамсі па словах тых людзей, якія былі далучаныя да гэтых рухаў, як той же самы і Вячорка, і Шупа, расказалі. Але я з гэтай нагоды звярну увагу на вашыя словы, калі вы сказалі пра тое, што вы у 90-е, пачатак 90-х са здзіўленнем адкрылі для сябе ўвогуле, што існуе такая БНР нейкая, што дзень волі нейкі, і пачалі сядзець, вывучаць это ўсё. З гэтай нагоды, ведаеце, я прыгадываю, глядзіце, я таксама дзесьці ў гэтыя гады, як і вы, можа быць, дзякуючы падручнікам, якія пачалі з'яўляцца у той час сапраўдным пра беларускую гісторыю, даведаўся і пра 18-й год, пра БНР і ўсё астатняе. І я быў у беларускім руху, гэта я ўсё ведаў, але я ведаў да 20-го года,
что вот ёсць рада БНР, что яна зараз знаходіцца ў Канадзе, что ёсць Івонка Сурвіла. Мы там перыядычна, там пачынаючы там з 90-х гадоў, там ці чыталі, ці слухалі звароты рады БНР. І ўсё. Больш нічога пра дыаспару беларускую мы не ведалі. Я да якого 22-го года, можа быць, ніколі не чуў пра Скарынаўскую бібліятэку ў Лондоне. Толькі пасля таго, як туды патрапіла Казіміроўская, прыехала і расказала, Цікава. я пра гэта даведаўся. Я чуў, што апроч там Канады, у Нью-Йорку ёсць царква, ёсць там нейкі троху беларускі рух, там Зянон Пазняк атабарыўся і сядзіць вот у эміграцыі сваё трошачку, але што яны там робяць? Чым яны там займаюцца? Дзе-то там ціхара сабе нешта. Потым я адкрыў для сябе таксама ўжо пасля 20-го года вот з размоваў з беларусамі, з дыаспарамі у Аўстраліі, што там, оказывается, была вялікая беларуская дыаспара, там цэлыя былі беларускія цэрквы. Так. Я тое ж самае пачуў і з іншых гарадоў, з іншых краінаў пра тое, што адбывалася. Але для нас, тых, хто жыў у Беларусі, што там было? Чым там гэтыя людзі займаліся, што ў Канадзе ёсць цэлы Бенім інстытут, колькі назапашана ў Скарынаўскай бібліятэцы ўсяго, колькі ўсяго іншага наробленае, гэтага для нас усяго не існавала. Не. Для пераважнай большасці. Нават вот для мяне, для чалавека, які быў у гэтым вот, ну как бы у беларускай справе задзейнічаны, а што казаць пра шараговых беларусаў? Так, это правда. І я нават не ведаю, чаму так яно адбылося. Я вось якраз пра гэтую сітуацыю часта думаю у аспекце беларускай мовы. У нас ёсць інстытут мовазнаўства, беларуская мова ўвогуле даследаваная надзвычайна проста, супер проста, на акадэмічным узроўні. Але ў той жа час гэтая акадэмічная беларуская мова гэта нейкая аблегчаная мова, таму што уся традыцыя акадэмічная, мовазнаўчая традыцыя з БССР, яна абсалютна ігнаравала традыцыю беларускай эміграцыі, мовазнаўчую. І вось гэтая традыцыя акадэмічная, яна перакачавала ў Рэспубліку Беларусь. І тое, што мы сёння маем, гэта аблегчаную беларускую мову, якая, і тут не толькі пра Тарашкевіцу, таму моя парада заўсёды людзям, калі можаце, карыстайцеся Тарашкевіцай, таму што нам трэба захаваць традыцыю, таму што яна традыцыя беларускай мовы, якую нельга страціць да таго часу, пакуль у нас не з'явіцца магчымасць нармальнага дыялогу пачаць размаўляць па-беларуску і пра беларускую мову паўнацэнна, не адразаючы кавалкі нашай беларускай традыцыі, не выкідаючы іх. Магчыма, гэта праява таго, што пра тое, што вы кажаце, это праява таго, што у нас насамрэч вельмі моцныя беларускія інстытуты ў самой Беларусі былі. Тая ж самая акадэмія навук ці выдавецтва беларуская энцыклапедыя. Было толькі 2 рэспублікі у Савецкім Саюзе, якія мелі акадэмічнае энцыклапедычнае выдавецтва. Вось такія от прыклады. І магчыма, што гэта як бы не дазваляла нам задаваць пытанні, а што ж там яшчэ далей ёсць. Ну то бок я пра то, што у мне такое адчуванне, што калі б не 20-й год, калі б не вот это с аднаго боку выгнанне вялікай колькасці людзей, а з другого боку цікавасць да свайго, якая прачнулася падчас дваровых сустрэч у 20-м годзе, калі глядзелі, вау, оказывается, это беларуская, гэта класна, то мы б гэтую спадчыну, назапашаную дыаспарамі у розных краінах, можа быць, і не знайшлі бы для сябе. С аднаго боку, а з другого боку, ці не чакае гэта нас? Можа быць, я не знаю, яно б не прапала. Ведаеце, беларускія паваенныя беларускія асяродкі збольшага, калі яны занепадалі, то матэрыяльная спадчына тых асяродкаў збольшага або перадавалася ў мясцовыя
інстытуцыі нейкія, напрыклад, універсітэцкія архівы, альбо перавозілася ў Беларусь. І таму, напрыклад, у музей, як же ж ён называецца, музей гісторыі беларускай літаратуры, так? Вось, там даволі цікавая сабраная калекцыя, якая паходзіць з дыяспары. Але ў той жа час, напрыклад, скарынаўская бібліятэка, пры тым, што яна перажывала вельмі моцны крызіс у пачатку 20-го стагоддзя, звязаны з пераходам ад аднаго пакалення да другога, скарынаўская бібліятэка вырашыла нічога не аддаваць у Беларусь, менавіта з прынцыпу таго, што дыяспара павінна мець нейкі асяродак, захоўваць гісторыю сябе дыяспары, плюс быць патэнцыйным захавальнікам, калі катастрофа здарыцца на бацькаўшчыне. І цяпер вось мы страшна радуемся гэтаму рашэнню, што мы яго прынялі. Пры тым, што гэта было вельмі складанае рашэнне, таму што тады сапраўды проста грошай зусім не было, каб падтрымліваць нават будынак. Але цяпер гэта у нас ёсць дзе збіраць, працягваць збіраць архівы, вывучаць, і цяпер даследнікі зноў едуць у Лёндан, так, як яны ехалі ў 20-м стагоддзі, калі яны не маглі паехаць у БССР, займацца беларусазнаўствам, даследаваць якіясьці беларускія тэмы, яны ехалі ў Лёндан. Так цяпер даследнікі едуць у Лёндан, таму што яны не могуць паехаць у Рэспубліку Беларусь. Да, конечно, цікавая сітуацыя. Я з гэтай нагоды прыгадываю, калі пытанні задаваліся Радзе БНР і той же самой Івонцы Сурвіла, што а чаго вы сваю легітымнасць, умоўна кажучы, не перадалі, як стварылася незалежная суверэнная Беларусь? Яны казалі, мы вырашылі паглядзець, што з гэтага атрымаецца. І такое як гісторыя показала, правильно зрабілі. Аказалася, што правільна зрабілі. Я памятаю, калі украінцы перадалі свае паўнамоцтвы ўраду незалежнай Украіны, і я тады задаваўся гэтым пытанням, чаму беларусы не робяць? Гісторыя показала, што яны мелі рацыю. Як вы лічыце, наколькі ў нас вялікія шансы вярнуць сабе сваю Беларусь? Мы яе не трацілі. Хітрэц. Тут можна сказаць, дзе твоя Беларусь, на туць, да? Як я раней сказаў, мы на ўздыме, я часта думаю пра беларускі сусвет. Гэта праўда, што ёсць Беларусь як краіна, ёсць тэрыторыя беларусаў, беларусы самі змяняліся стагоддзямі, той жа, я не ведаю, Беларусь скарыны, гэта ж не тая Беларусь 20 ці 21 стагоддзя, што мы цяпер маем. Гэта зусім розныя рэчы. Я думаю, што скарына мог бы і не пазнаць цяперашняй Беларусі, але тым не менш, там жа ж ёсць пэўны працяг. Але сам жа скарына ствараў для нас Беларусь, ствараў па-за Беларусю. Ён бы не здолеў выдаваць кнігі, калі б ён не патрапіў бы кудысьці туды на вонкі, не навучыўся ад венецыянскіх майстраў кнігадруку, не мог заснаваць друкарню ў Празе, не здабыў грошы дзесьці там на гэта ўсё. Таму я б сказаў бы, што гэта балюча, канешне, што, глядзіце, Беларусь не знікла, проста ў Беларусі жудасны рэжым. Але ж абсалютная большасць насельніцтва ў гэтым свеце жыве не ў дэмакратычных краінах, і таму мы не нейкае выключэнне з правілаў. Вось. Я для сябе бачу некалькі такіх задачаў. Гэта займацца беларускай справай у міграцыі, але ў тым ліку падтрымліваць, дзе магчыма, кантакты, масты з суродзічамі ў Беларусі, наколькі гэта ім застаецца бяспечным, таму што па вялікаму рахунку гэта яны зробяць потым гісторыю. А мая задача гэта па магчымасці сфармуляваць нейкія рэсурсы, которымі б яны маглі потым скарыстацца, калі захочуць у будучыні. Але, Ігор, наколькі у нас хопіць сіл з гэтым захаваннем займацца? Скажем, брытанская суполка, дыаспара, яна здолела
праз вось гэтыя ўсе часы, фінансавыя цяжкасці, змену пакаленняў, ўсё ж таки захаваць, перадаць і гэтак далей. Але шмат дзе не здолела. Узгаданая мной Аўстралія, там не здолелі перадаць цэркваў беларускіх там ужо няма, яны пазакрыватыя, знішчаныя альбо перададзеныя іншым, украінскай той же самай. А зараз ёсць там новая дыаспара, маладая, але калі б не гэты 20-й год і не вымушаны прыезд, там бы уже не было нічога такога беларускага дыаспары, як мы сёння гэта бачым. Пройдзе 5, 7, 10 гадоў, 20, зменіцца 2 пакалення і... Ну, лёс склаўся так, што там не атрымалася гэтага захаваць. І гэта нармальна, бо новыя рэчы вырастаюць там, дзе старыя адыходзяць. Я па прафесіі бібліятэкар, і я бачу, што нават, напрыклад, бібліятэчная калекцыя, кніжная, гэта нешта жывое. Немагчыма ў бібліятэцы захоўваць вечна ўсё. Нейкія рэчы трэба адтуль вымаць, каб калекцыя заставалася рэлевантнай новым карыстальнікам, новым пакаленням. Так? І тое самае, як мы сабе ўяўляем сёння Беларусь, хутчэй за ўсё, што яна праз 20 гадоў гэта будзе цалкам зусім іншая Беларусь. Мы да канца сабе уявіць гэтую Беларусь праз 20 гадоў, я думаю, што мы не можам. І застаецца просто жыць сённяшнім днём, не укідацца ў фрустрацыю з-за таго, што штосьці не выглядае так бы, як у нашых марах. Просто сённяшні дзень дае нам шансы рабіць тое, што мы хочам рабіць, нам падабаецца рабіць, і гэта трэба рабіць тое, што нам падабаецца рабіць, не тое, што мы абавязаныя. Нас ніхто не абавязвае размаўляць па-беларуску, ніхто не абавязвае ствараць беларускія суполкі, хадзіць на святкаванне, але калі гэта дае задавальненне, ну дык трэба атрымліваць гэтае задавальненне. А беларуская справа увогуле заўсёды трымалася на нейкіх вельмі маленькім касцяку людзей. Паўсюль яно так было. Просто была жменя. А калі пра Францыю, пра Брытанію, там увогуле адзінкі рабілі гэтую гісторыю. Але з дзейнасці адзінак вырастала гісторыя. У выніку стваралася гісторыя. Таму я б не баяўся таго, што штосьці памірае. Галоўнае, каб штосьці нараджалася новае. Ваше меркаванне, пытанне, за якое мяне там ужо нават біць збіраліся. Мы як нацыя сфармаваліся ці не? Ну, мы сфармаваліся, канешне, ў нейкай ступені. Мы, канешне, позняя нацыя, і таму... Ну, зараз мы на якім этапе знаходзімся? Таму што некаторыя мне кажуць, мы там пачалі фармаванне толькі ў 20-м годзе. А хтосьці кажа, мы ў 20-м годзе закончылі фармаванне. Трэція кажуць, што да мы 1000 гадоў таму ўжо сфармаваліся як нацыя. Розныя меркаванні. Я не ведаю, напэўна, у брытанца спытайся, як нацыя, скажу, конечно, да. Ой, брытанцы стаміліся ад нацыі. Да, яны, можа, нават стаміліся, ўжо хочуць расфармавацца. А беларусы нават не ведаюць. Нацыя не нацыя. Калі учора, сёння, заўтра 1000 гадоў таму. На якім этапе? Ну, мы дасягнулі дзяржаўнасці для свайго нацыянальнага існавання. Мы маем нацыянальную літаратуру. Мы маем такую дысцыпліну навуковую, як беларусазнаўства, якое, ў прынцыпе, існуе, хай сабе это не самая вялікая акадэмічная дысцыпліна ў гэтым свеце, але яна існуе ў самых розных краінах у той ці іншай форме. Таму я б сказаў бы, што мы адбыліся як нацыя, але гэта яшчэ не канец. Вось. Я думаю, што і магчыма, што найлепшыя дні яшчэ наперадзе. Патлумачце мне тады за нацыяналізм, як кажуць. Таму што я некалькі разоў чуў, нават госці прыходзілі да мяне, спачатку і сядалі адразу з таким: так, нацыянальная ідэя, так вот я табе скажу, нацыяналізм раўно нацызм, раўно фашызм, раўно концлагера, але па-беларуску. Мы супраць гэтага. Так вось, нацыяналізм для вас гэта што? Дакладней, ваш нацыяналізм, ён які?
мой нацыяналізм дазваляе мне і заахвочвае мяне шукаць хто мы ў гэтым свеце, вот як супольнасць, да якой я належу, якая таксама размаўляе па-беларуску, якая свядомая якосці агульнай гісторыі і якая хоча быць разам. Вось для мяне нацыяналізм гэта жаданне быць разам з людзьмі. І зусім не абавязкова адпіхваць іншых. Скажам, на цяперашнім гістарычным этапе абсалютна відавочна, што беларускі нацыяналізм і вучыцца і атрымлівае шмат карысці ад таго, што мы падтрымліваем украінцаў у іхным змаганні. Так? Так склалася гістарычна, што беларускі нацыяналізм гэта антыдот агрэсіўным культурным розным палітычным уплывам з усходу, але гэта магла быць і іншая дзяржава. Просто так сталася, што мы жывем побач з Расіяй, і нам трэба проста адбівацца ад яе. На жаль, Расія не здольная цярпець існаванне іншых побач спакойна. І вот нам у гэтым сэнсе не пашчасціла, і таму беларускі нацыяналізм, ён вельмі строгі у адносінах да праяваў усяго расейскага. Просто таму, што ж мы жывем побач з імі. Але ці магчыма адмяніць расейскае? Магчыма. Расейская гэта такі ж канструкцыя, як і беларуская. Нічога, мы ствараем Беларусь, мы ствараем беларускасць, гэтак жа расейцы ствараюць сваю Расею, і нам спрабаваць дапамагчы ім гэта разабраць на нейкія больш разумныя, у нейкія больш разумныя формы, гэта таксама окей, гэта рабіць. Таму, дзе ў мяне здараюцца нагоды размаўляць, дыскутаваць з расейцамі, я буду з імі дыскутаваць і нават размаўляць па-расейску, але гэта зусім не значыць, што я буду дазваляць ім прысабечваць беларускае. Адмяніць гэта немагчыма, канешне, адмяніць іх культурную спадчыну. Гэта немагчыма. Яны сапраўды стварылі шмат чаго цудоўнага, але ў той жа час гэтае цудоўнае выкарыстоўваецца як інструмент пагарды, у тым ліку да нас, беларусаў, і моя рэакцыя просто, мне гэта не цікава, і я часта адчуваю небяспечным расейскія рэчы. І таму адказнасць на расейцах у тым, каб перафармуляваць свой пасыл у адносінах да нас, беларусаў. Завяршаючы нашу размову, ўсё ж такі для нашага творчага беларускага нацыяналізму на сёння якія самыя галоўныя, самыя пагрозлівыя выклікі? Выклікі? Небяспека. Што самае небяспечнае для нашага творчага нацыяналізму? Творчы нацыяналізм, это ваша фраза. Творчы стваральны нацыяналізм. Я б нават бы пра пагрозы, я пра пагрозы ніколі не задумваўся. Я хутчэй пра нейкія шанцы думаю увесь час, таму што гэтыя новыя шанцы увесь час адкрываюцца. Пагрозы, ведаеце, мы жывем у свеце, які цяпер становіцца вельмі такім хісткім. І я думаю, што найгоршыя выклікі яшчэ наперадзе, у тым сэнсе, што мы яшчэ пабачым і вельмі радыкальныя рухі і змены ў грамадствах, якія могуць, напрыклад, стварыць праблемы для беларускай міграцыі, звязаныя з тым, што ўсё больш і больш людзей у гэтым свеце не хочуць бачыць эмігрантаў, а мы, беларусы, эмігранты ў іх краінах. І як сябе патлумачыць? Ведаеце, я думаю, што ў мяне проста няма якогасьці адказу, таму што я хутчэй бачу шансы, і ў тым ліку яшчэ не скарыстаныя шансы, якія пастаянна ствараюцца. Другое пакаленне.
другое пакаленне міграцыі гэта заўсёды вельмі самае складанае. Гэта людзі, якія перастаюць гаварыць па-беларуску і трацяць ідэнтычнасць. Вот дзеці тых, хто прыехалі. Вот гэта вот выклік. Ці мы зможам іх захаваць, але ў той жа час, калі яны адыдуць ад беларускай справы, гэта зусім не значыць, што не будзе іншага пакалення, якое прыйдзе і зменіць нас і будзе працягваць з гэтым сцягам ісці. Унукі Нашы ўнукі, якія чамусьці зацікавяцца, а хто былі мае продкі. і людзі яшчэ становяцца беларусамі, яны сапраўды не нараджаюцца, не становяцца, таму трэба захоўваць беларускія асяродкі, каб людзям было прыйсці куды, паглядзець і захапіцца гэтым. Ну і завяршаючы, усё ж такі нацыянальная ідэя ад Ігора Іванова гучыць як, ну ці скажем так, у адпаведнасці з якой нацыянальнай ідэяй ён жыве і працуе. Быць беларусам, таму што гэта файна, гэта прыемна, гэта цікава. Гэта зусім не абавязкова заканчваецца вынікамі, матэрыяльнымі, выгодамі, але гэта дазваляе падняцца на ўзровень крышачку вышэйшы, ўзровень асэнсавання, існавання крышачку вышэйшы, чым я б існаваў бы, калі б не размаўляў па-беларуску, не цікавіўся беларускімі справамі, не жыў разам з беларусамі. Я просто атрымліваю задавальненне ад таго ж, якія мы файныя. Быць беларусам, каб асэнсаваць сябе. Дакладна. Гэта адна з ідэнтычнасцяў, і таму, канешне, гэта праява самаасэнсавання. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас быў Ігор Іванов, выдавец. Я нават не ведаю, выдаўцу прынята дарыць кніжкі ці не. Мы любім кніжкі. Таму я падарую нашаму выдаўцу вось нашу гэтую кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя на маршы». І дзякуй вялікі, спадар Ігор, што нарэшце знайшлі час і завіталі да нас. Дзякую. Гэта будзе вам. Дзякуй, Ігор Іванов, Зміцер Лукашук і быць беларусам, каб асэнсаваць сябе. Вось такая выдатная нацыянальная ідэя ад нашага госця. Жыве Беларусь, жывіце вы і асэнсоўвайце сябе. Жыве.